Дарагія мае, 9 жніўня гэта дата, якая аб'ядноўвае сотні тысяч беларусаў апошнія 5 год. І гледзячы на тое, што прайшло так шмат часу, у гэты дзень мы зноў і зноў выходзім на вуліцы. Мы даводзім усяму свету, мы памятаем, мы працягваем змагацца, а галоўнае, мы разам. І гэты год, канешне, не выключэнне. У розных краінах і гарадах пройдуць акцыі, арганізаваныя беларускай дыяспарай. Далучайцеся да беларусаў, выходзьце разам з сябрамі, роднымі, але абавязкова дбайце пра сваю бяспеку. Гэты дзень ён не толькі ўспамін пра мінулае, ён пра будучыню, якую мы будуем разам. А мы з Сергеем будзем радыя пабачыцца з усімі, хто прыйдзе на марш у Варшаве. Ён адбудзецца 9 жніўня ў 14:30. Нават калі прайшло 5 гадоў і нас раскідала па ўсім свеце, беларусаў працягвае яднаць наша галоўная мэта – вольная, незалежная і дэмакратычная Беларусь. Калі ласка, далучайцеся да акцыяў. Жыве Беларусь!